Нам, беларусам, сёння варта пільна сачыць за словамі і дзеяннямі Трампа. Калі ягоныя пагрозы Пуціну не проста плявузгані языком, то будзе удар па экспарту расійскай нафты. Нарэшце, вялікія праблемы для расійскай эканомікі, дарэчы, і для беларускай. Але гэта не самая вялікая праблема, бо самая вялікая, калі недазавана пойдзе ва ўкраіну вся неабходная заходняя зброя, найперш балістычныя ракеты. Таму што гэты фактар так можа змяніць баланс сілаў на вайне, і Крэмль не можа гэтага дапусціць. І ёсць спосабы перашкодзіць, і ўсе яны звязаныя з Беларусю. І пачнецца такое, чаго мала хто чакае. У эфіры карані праблемы. На сувязі са студыяй гісторык-палітолог Александр Фридман, вітаю. Добрый день, вітаю. Разам з намі сакратар каардынацыйнай рады бабарыканец Іван Краўцоў. Дзякуй, што прыйшлі. Всем привет. Спадар Іван, будзе правакацыя ў гэтай праграме, так, але пачну я з іншай правакацыі. Дроны над Менскам лятаюць, адзін дрон, так, які выбухнуў. Трамп заяўляе пра тое, пытаецца ў Зеленскага, так, і гэта выцек у медыях, пра тое, што это вы па Маскве не б'ёце? А што это вы не ідзеце ў контрнаступ? Сапраўды, не як у 23-м годзе, а сапраўды, каб быў эфект, так? Тут жа з'яўляецца прыкладна ў гэты час кіраўнік генштаба Лукашэнкі Муравейка, які там пагражаў прабіваць калідор, значыцца, да Калінінграда, і кажа, што вучэнні Захад-2025 яны могуць і не быць такімі ўжо бяскрыўднымі і мірнымі. А што можа быць, разважаюць розныя аналітыкі. Могуць паспрабаваць дэстабілізаваць Балтыю з Беларусі, каб потым гэтае пытанне выменяць на непастаўку зброі ва ўкраіну. Могуць быць варыянты нават, каб дэстабілізаваць Польшу. Удар па энергетычнай інфраструктуры, па розных аб'ектах, па Іване Краўцове, каб дэстабілізаваўся дзяржаўны апарат і каб не хацелі выкарыстоўваць, значыцца, гэты польскі калідор для паставак заходняй зброі. Ці палыхне ў Беларусі, ці Беларусь нарвецца на удар? Я надеюсь, что не полыхнет. Понятно, что провокации могут быть всегда, но с моей точки зрения до сих пор вот эти единичные случаи, они используют скорее как политический аргумент. И зрителю этих провокаций, он разный. Да? С одной стороны, это аргумент властям Беларуси тоже продолжать довольно жесткую репрессивную политику, потому что они часто обосновывают вот эти зажатые гайки военным положением, да, и иногда попугать, скажем так, людей тем, чтобы что-то залетело, это тоже такой, знаешь, способ работы с общественным мнением. С другой стороны, ведь Лукашенко давно показывает и продает себя Москве как важного военного союзника и союзника в области безопасности. Если ты помнишь, что всегда был этот нарратив, что Беларусь держит западный рубеж, что постоянно какие-то провокации возникают. И это такой способ тоже, мне кажется, со стороны белорусских властей избежать более реальных и тяжелых вопросов, которые могут касаться участия Беларуси в реальном военном конфликте. То есть, когда ты говоришь, что ты постоянно фактически борешься с различными западными провокациями, то вроде бы как и просить тебя оттягивать военные ресурсы со своей территории, вроде как по понятиям уже не так и правильно. Мне ситуация падаецца небяспечнай, канешне, але я не думаю, што нейкія сцэнарыі эскалацыі на дадзены момант верагодныя. Калі сітуацыя будзе набліжацца да тупіка з пункта гледжання Расіі, то бок мэты ва ўкраіне не дасягнуты, з іншага боку падтрымка ўкраіны надалей гарантавана і з боку Злучаных Штатаў, і з боку Еўропы, то тут для Расіі ўзнікае вельмі небяспечная сітуацыя. Як выйсці з яе? То бок спрабаваць спробы эскалацыі, падвысіць, так бы мовіць, стаўкі і паставіць Еўропу, перш за ўсё Еўропу, перад выбарам. Альбо сапраўдная вайна паміж Еўропай і Расіяй, альбо расійскія патрабаванні будуць выкананы. То бок, каб
гэтай мэты дасягнуць, тут можна сапраўды нешта арганізаваць на літоўскім напрамку, на польскім напрамку і гэтак далей. Сцэнарыі вядомыя і ў НАТО, яны даўно распрацаваны, яны ведаюць гэтую гісторыю. Факт яшчэ, напэўна, момант вельмі важны яшчэ ў тым, што Александр Лукашенко відавочна ў гэтым не зацікаўлены. Ён не зацікаўлены ў тым, каб вайна перайшла на тэрыторыю Беларусі. Безумоўна, ён не жадае, каб беларуская армія была ўцягнута ў вайну. Але гэта не тыя пытанні, якія вырашае ён. Урэшце рэшт, які будзе фармат гэтых вучэнняў, як яны будуць адбывацца, ці будзе нейкія правакацыі, буйныя правакацыі супраць Польшчы, Літвы альбо Латвіі, гэта пытанне Владзіміра Пуціна, не Александра Лукашэнкі. Ну дык пра што і размова. І я просто хачу нагадаць, у 22-м годзе, калі я агучваў сцэнары агрэсіі з тэрыторыі Беларусі, мне казалі: ой, канспіралогія, што ты такое гаворыш? Паўгода не прайшло, такая была агрэсія, што нават я здзівіўся, а я часта пра апакаліпсіс расказваю. Ну і сёння я шчыра скажу, што я И тревожусь. ты абсолютно прав в том, что мировая ситуация пришла в движение. Мы сейчас живем в такой реальности, что ну, никакой вариант нельзя исключать. И тут, например, ну, если Россия, например, вошла бы сейчас на Балтийские страны, в Балтийские страны, я не думаю, что из-за этого НАТО бы даже начало полномасштабную войну с Россией напрямую. Ёсць такія меркаванні, у тым-то і справа. В том-то и дело, что и мне кажется, что России выгодна эскалация. Ну какая эскалация? Ей выгодно пугать, да, европейских политиков и западных, и благодаря ведению как бы войны они в том числе перезапускают свою военную экономику, они создают новую армию фактически, которой у них не было. И сейчас эти 600 тысяч человек, которые там собрались, то есть это уже... В люди... Украине. Да, да. А всего 2 миллиона Да, всего уже. 2 миллиона. То есть это же как? Ты же, если у тебя есть армия, как ружье чеховское, то ты с ней что-то делаешь, правильно? И когда ты ведешь войну не на своей территории, это и с точки зрения стабилизации внутренней политической обстановки самый лучший способ придумать внешнего врага. Поэтому вот эта ситуация действительно тревожна, потому что мы не понимаем, где система придет в баланс, ну в каком месте. Она посередине Украины становится, вот этот баланс интересов, или он разделит еще и Беларусь и Прибалтику вместе. А апетыты там вельмі і вельмі сур'ёзныя. Яшчэ адна цікавая дэталь, так я б звярнуў на яе ўвагу. Беларусь. Вось чакалі, што пасля перапрызначэння Лукашэнкі рэпрэсіўны клімат павінен пацяплець у Беларусі. Ну это было б лагічна. Ну ідзе расійская эканоміка да самазабойства паступова, а Беларусь пад санкцыямі знаходзіцца абсалютна, ну трэба нейкія варыянты, ну што там вот палітвязні, можна было б з гэтым пагуляцца, дыялог з захадам па ідэі. Але рэпрэсіі працягваюцца, грыбуць усіх, сатанінская проста вакханалія, бяруць пенсіянераў. Вось спадар Александр, выглядае гэта, што працягваецца зачыстка плацдарма для чагосьці, ну ці не? Зараз Лукашенко разумее, нейкіх сур'ёзных поспехаў у адносінах з захадам, што вось раптам адменіць, напрыклад, усе санкцыі, чаго б ён жадаў. Гэтага дасягнуць немагчыма. Ну, адпаведна, не мае сэнсу ісці на нейкую лібералізацыю, бо вопыт у яго адмоўны. 20-й год стаў магчымым, таму што была гэтая пэўная лібералізацыя ў другой палове десятых. Гэта першы момант. Другі момант, ён знешнепалітычны. Любая лібералізацыя сёння ў Беларусі магчыма толькі ў выніку паляпшэння стасункаў паміж заходнімі краінамі і Беларусю. У дадзеных умовах, калі Беларусь з'яўляецца часткай ваеннай эканомікі расійскай, калі Беларусь шчыльна супрацоўнічае з Расіяй і фактычна, хаця і тут можна паспрачацца, з'яўляецца адзіным паўнавартасным саюзнікам Расіі, прынамсі на постсавецкай прасторы, то тут любыя крокі ў заходнім накірунку, сур'ёзныя крокі, яны без узаемадзеяння і без супрацоўніцтва з Масквой немагчымыя. Таму і на гэтым напрамку у Лукашэнкі вельмі абмежаваныя магчымасці. Тое, што ён зрабіў з амерыканцамі, і працягвае магчыма рабіць, яно стала магчымым толькі таму, што ішло паляпшэнне, прынамсі кантакты былі паміж Вашынгтонам і Масквой. Гэта была частка кантактаў Масквы з Вашынгтонам. Што будзе далей? Ну, я тут вельмі скептычна да гэтага стаўлюся у новых умовах, калі адносіны паміж Вашынгтонам і Масквой выразна пагоршыліся. Спадар Іван, ходзіць такі наратыў, што, значыцца, нейкі там дыялог з рэжымам,
з гуманітарных мэтаў трэба ж вырашаць пытанне з палітвязнямі. Ну от вашыя паплечнікі некаторыя як за забойства атрымалі па поўнай праграме, нават горш. Трэба эту праблему вырашаць. Мы нават не ведаем рэальнай колькасці палітвязняў у Беларусі. Я думаю, шакуючая эта лічба, але рэжым хоча размаўляць канкрэтна з Брусэлем, канкрэтна з еўрапейскімі дзяржавамі, з грамадзянскай супольнасцю вот, не хочуць размаўляць папросту. Як вы думаеце, гэта ідэя дыалогу, яна перспектыўная ці не? Ці і абмяркоўваць не варта? Все-таки мне кажется, что можно добиться небольшого прогресса отдельно по треку Беларуси. Вот, то есть есть некоторые моменты, там возвращение, например, посольств некоторых стран и послов, да, то есть вот в Венгрии и Словакии уже въехали послы, вручили верительные грамоты в МИД, ну, возможно, они, наверное, вручат это и Лукашенко. Возможно, появятся еще какие-то посольства. Американцы давно ведут разговор о том, чтобы штат свой из Вильнюса перевести в Минск. И мне кажется, что, конечно, мы не увидим там либерализации и там, как некоторые говорят, возвращение в 2019 год, пока идет война в Украине, но снизить градус какими-то действиями можно. И я думаю, что это снижение градуса, и здесь вот уже контекст влияет региональной ситуации, оно рассматривается как подготовка к возможной роли Белоруссии в каких-то договоренностях, да, между Россией и Западом. И, ну, можно как бы с этого смеяться, но мне кажется, где-то в голове у Лукашенко, может быть, и Путина есть сценарий, такая картинка Минских соглашений 3, Минск-3, когда вот в Минск опять приезжают там канцлер Германии Мерц, приезжает Макрон, да, и приезжает Путин. И, конечно, можно говорить, слушайте, Минск никому не нужен сейчас, зачем как бы эту карту вбрасывать, но мы понимаем, что России будет важно любую договоренность с Западом выдать за свою победу. То есть это для них важно. И есть в истории многие битвы, особенно морские, где там Голландия считает, что они победили, и одновременно считает Англия, что они победили. И мне кажется, с точки зрения вот этого символизма, у русских такая в голове картинка есть. И вот для того, чтобы подготовить даже вот, ну, такой визит, Минск-3, допустим, потенциальный, но ситуация в стране должна как-то улучшиться, минимально. То есть я не говорю о том, что заработают независимые СМИ. Я не говорю... вось куды вы хіліце, это цікаво. Ну, безусловно. Ну, то есть если Лукашенко хочет участвовать в дипломатии, да, которая касается там любой вопроса безопасности и так далее, ему нужно привести в приличный вид свой город и свою страну. А это значит, что за лайки, ну, должны перестать сажать. Да, это значит, что в стране должно быть 0 политзаключенных. Хотя бы вот эту практику ковровых репрессий приостановить за возвращение посольств и за какое-то потенциальное участие Минска в переговорах, я думаю, это реально. Даже в контексте продолжающейся войны в Украине. Калі ўзяць вось тое, што ўзгадаў Іван, гісторыю з амбасадамі, а ці гатовы Лукашенко да гэтага? Першае, ці гатовы ён ісці на такія здзелкі, і ці гэта так цікава тым же заходнім дыпламатам і заходнім урадам. Калі мы паглядзім зараз на палітычную сітуацыю, дык трэба прызнаць, што Беларусь прыярытэтам не з'яўляецца. Дэмакратызацыя Беларусі прыярытэтам не з'яўляецца. Ну і па шчырасці, калі б той жа Дональд Трамп альбо Эмануэль Макрон, калі б яны бачылі магчымасць спыніць вайну праз нейкія перамовы, хай сабе ў Беларусі, дык што, іх бы спыніла тое, што там Лукашенко гэта рэпрэсіўны дыктатар? Не спыніла бы. Яны бы той жа Трамп, я думаю, без аніякіх праблемаў бы прыехаў бы ў Беларусь, і ўсе гэтыя дамовы былі заключаны. Іншая справа ў тым, што Расія да гэтага не імкнецца, іншыя мэты. Вось спадар Александр сказаў пра тое, што Беларусь не з'яўляецца прыярытэтам. Разам з тым, самыя уплывовыя палітыкі свету, яны звяртаюць увагу на Беларусь. Сі Цзіньпінь звяртае ўвагу. Значыцца, ну, Трамп не імкнецца ў Беларусь прыехаць, канешне, так? Але ж, ну, быў Келах, то бок
праінфармаваны, звяртае ўвагу. Пуцін, канешне. Я думаю, што там і ў Брусэлі звяртаюць увагу. Палякі, балты то дакладна звяртаюць у сувязі з небяспекай, якая можа быць. І я просто хачу яшчэ раз сказаць, што не застанецца Беларусь гэтым хрустальным сасудам стабільнасці пад ціскам геапалітычных факт-чыннікаў папросту, так? Сёння, заўтра, паслязаўтра, рана ці позна гэта ўсё адно здарыцца, і мы неяк сёння больш пра Амерыку, пра Расею, пра Пуціна размаўляем. А вось што Кітай? Што калі зараз Трамп паспрабуе націснуць на Расею, душыць Расею, а Кітай паспрабуе кампенсаваць гэтае душэнне? Якія ўвогуле інтарэсы Кітая, мне дапамагаў разабрацца Дмытро Ефремаў, дацэнт кафедры міжнародных адносінаў Нацыянальнага універсітэта Кіева-Магілянская акадэмія, эксперт Украінскай асацыяцыі кітаязнаўцаў. Шанс для зменаў у Беларусі – гэта абяскроўленая ў выніку вайны Расея, бледны цень самой сябе ранейшай. Крок у гэтым кірунку – гэта рэальная пастаўка ва ўкраіну зброі для пералому ў вайне. Дэстабілізаваная Расея было б не да нас, гэта і ёсць акно магчымасцяў. Украіна можа атрымаць сапраўды вялізную колькасць вайсковай тэхнікі як для супрацьпаветранай абароны, так і ракеты, амуніцыю і гэтак далей. Калі словы Марка Руте не чарговая палітычная выкрутацыя і ва ўкраіну ракой пальецца неабходная амерыканская зброя за грошы НАТО, то Расея яшчэ больш наблізіцца да перспектываў дэстабілізацыі. Але што, калі Кітай здзейсніць люстэркавыя дзеянні ў адказ на карысць Расеі? Пекіну ў значнай ступені выгадны сённяшні статус КВО. Кітай не пераймаецца мараллю сотнямі тысячаў забітых. Дзякуючы сітуацыі з вайной, яны атрымліваюць ад суседкі Расеі гранічна танныя энергарэсурсы пры простай лагістыцы. Да таго ж, у межах процістаяння за сусветную дамінацыю Пекін і Масква знаходзяцца па адзін бок барыкадаў супраць ЗША. Таму словы міністра замежных справаў Кітая Ван І, што яны не хочуць паразы Расеі ў вайне, нікога не здзівілі. Однак в той же час, дивіться, Ван І не каже, що вони хочуть перемоги Росії. Чому не хочуть? Тому що тоді Російська Федерація підніметься в міжнародному статусі до рівня Китаю і буде більш відверто, більш жорстко протидіяти китайській політиці, особливо в тих місцях, де китайські інтереси розходяться із інтересами Російської Федерації. Пры тым, што між Пекінам і Масквой таксама ёсць непаразуменне і патэнцыйныя праблемы ў будучыні, выглядае, што Кітаю не хацелася б дэстабілізацыі ў Расеі, якая прывяла аж да распаду. У тым ліку з-за крамлёўскага ядзернага арсеналу, кантроль над якім можа быць страшаны. Хто ведае? І американці грають приблизно в ту саму гру, що і в Китаї. Вони не хочуть відкритої жорсткої поразки Російської Федерації. Приблизно з тих самих причин. Вони бояться розповсюдження ядерної зброї, і вони бояться, що виникнуть якісь нові фундаментальні рухи, там, наприклад, релігійні течії і так далі, які будуть постійно загрожувати і безпеці Сполучених Штатів, і безпеці інших важливих регіонів і місць, де Сполучені Штати присутні. А пакуль Кітай і Расія ў авангардзе восі зла, коаліцыі, мэта якой пахіснуць дамінацыю ЗША ў глобальным свеце. Пекін дзейнічае далікатна і падступна, а Расія выглядае агрэсарам-вышыбалам пры наяўнасці прыкладна такіх жа мэтаў. Разумеючы гэта, ЗША, па ідэі, павінныя зрабіць правільныя рэчы і ўвасобіць у дзеянні пакуль яшчэ проста пагрозы датычна зброі і рэальнага эканамічнага ўдару па Крамлі. На коне не столькі вайна ва ўкраіне, колькі праблема новай канфігурацыі сусветнага ўладкавання, дзе штаты могуць шмат што страціць з-за восі зла. Я думаю, що це абсолютно тимчасове утворення. Якщо допустити, що ситуація зміниться, я думаю, ця коаліція дуже швидко посипеться. І кожен член продовжить грати свою гру навіть проти інших колишніх учасників цієї коаліції. Китай уже помогает России поддерживать экономику. Ну танки на вопрос не поставляют? Слушай, основной импорт товаров двойного назначения идет в основном через Китай. Это огромная дыра
санкционное. И я тут всегда удивляюсь, вот мы недавно были на консультациях с Еврокомиссией в июне, я этот вопрос задавал, да, то есть транзит железнодорожный через Беларусь китайский растет каждый год, последние 4 года. Тем да. больше, что война в Где, Украине. где эти поезда реально разгружаются, мы не знаем, да. Там есть сухий док, как раз Да, таки на мяжи. никто Китай не может контролировать детально. Я про Турцию молчу, да, то есть никаких санкций Евросоюза против Турции я тоже не слышал, хотя общеизвестно, что это основной хаб транзита санкционной продукции там из Европейского Союза, из Штатов, из других мест в Россию. То есть Китай уже давно поддерживает Россию вот в этом экономическом противостоянии. И Але не до конца. и Китай будет, так а до конца он и не будет поддерживать. Зачем? Всегда они занимают наиболее удобную для себя позицию. Они поддерживают неформально, формально они не поддерживают. Но Китай будет поддерживать любого соперника Соединенных Штатов Америки, потому что это глобальная конкуренция. Завтра какой-нибудь конфликт новый появится, новая прокси-война, и Китай будет поддерживать неформально ту часть, которая как бы против Соединенных Штатов. Про што мы і казалі ў сюжэце. Каб проста не жыць у ружовых акулярах. Вось рэальнае стаўленне, рэальны інтарэс Пекіна, Брюсселя і Вашынгтона да Беларусі. Вот рэалістычна, калі казаць без пафаса. Злучаных Штатаў Беларусь цікавіць як краіна, дзе досыць моцны кітайскі ўплыў, і яны хацелі бы гэты кітайскі ўплыў у Беларусі паменшыць, як мне падаецца. Што тычыцца Расіі, паменшыць расійскі ўплыў, ну гэта, канешне, было б інтарэсах Злучаных Штатаў, але гэта, мне падаецца, не разглядаецца імі як нейкі рэалістычны сцэнарый. Гэта што тычыцца агульнага. Ёсць і вельмі важныя рэчы ў кароткатэрміновай перспектывы. Па-першае, вайна ва ўкраіне працягваецца, верагоднасць таго, што вайна перакінецца на Беларусь і яна яшчэ больш распаўсюдзіцца па Еўропе, яна існуе. Гэтага амерыканцы відавочна не жадаюць. Што тычыцца еўрапейцаў, то ёсць задача мінімум, якую яны б хацелі б дасягнуць, каб сапраўды гэтая вайна не перакінулася на Беларусь. Бо калі вайна будзе ў Беларусі, яна будзе яшчэ бліжэй да Еўропы, і верагоднасць таго, што і калісьці яна перакінецца і на межы увойдзе ў межы Еўрапейскага Саюза, яна таксама існуе, і гэтага еўрапейцы відавочна не жадаюць. Канешне, яны хацелі бы бачыць Беларусь дэмакратычнай, вольнай, свабоднай дзяржавай, але гэта жаданне. Сёння, мне падаецца, галоўнае з іх пунктах гледжання вось захаваць прынамсі вось той статус-кво, які ёсць на дадзены момант. Што тычыцца Кітая, то яны паступова пашыраюць супрацоўніцтва. Яны бачаць, што рэжым Лукашэнкі гатовы да гэтага супрацоўніцтва, што рэжым Лукашэнкі гатовы арыентавацца на Кітай. Ну і Лукашенко ж кажа сам адкрыта, што будучыня гэтага свету належыць Кітаю. І ён хацеў бы пашырыць і гандаль з Кітаем, і магчымасці транзіту, і іншае. Так што у кітайцаў у гэтым сэнсе гэта досыць лёгкая гульня. Яны бачаць у Беларусі дзяржаву, якая зацікаўлена ў добрых стасунках з Кітаем, якая робіць Кітаю прапановы, і калі сітуацыя ў Еўропе палепшыцца, калі войны ў Еўропе скончацца, то стратэгічнае значэнне Беларусі для Кітаю толькі павысіцца. Так што ў гэтым сэнсе кітайцы могуць досыць спакойна назіраць сітуацыю ў Беларусі, яна разгортваецца з іх пункта гледжання досыць пазітыўна. Бачыце, раней нам здавалася, што Беларусь, ну, нязначная нейкая там дзяржава з трэцяга эшелону. Ну, так людзям сярэднестатыстычным здавалася так. А потым выявілася, што самыя тут папулярныя, вядомыя ўплывовыя палітыкі на Беларусь глядзяць, і важная насамрэч такая краіна, так, з добрымі вельмі перспектывамі. Я хачу вярнуцца да гістарычнага аднаго пытання, якое неаднойчы падымаў у студыі, хоць кажуць, хто варушыць мінулае, таго трасца возьме, але я хачу паварушыць. Вярнуцца да 20-го года, спадар Іван, дзе вы бралі актыўны ўдзел. У 2019 годзе была такая паглыбленая інтэграцыя. Вы памятаеце, дарожныя карты, у Пуціна з Лукашэнкам напружаныя адносіны, нафтагазавая вайна. Расія пачала на Беларусь ціснуць. І многія тады вельмі хваляваліся, што это яны націскаюць, што яны хочуць, анексаваць, што ў іх за планы. Мы потым даведаліся, што за планы ў 22-м годзе. Сканцэнтраваць групоўку і браць Кіеў за 3 дні. Вось такія планы.
А Лукашенко-то в 19 годзе Крым не хацеў прызнаваць, з Пургіным сустракацца не хацеў, групоўкі расейскай 150-тысячнай не хацеў, але надышоў час выбараў 2020 года. Перад выбарчай гонкі з'явіліся Ціхановскі, Цапкала, з'явіўся Віктор Бабарыка, здарылася палітычнае ўзбуджэнне ў грамадстве. І перад тым, як вот это вот все вось-вось магло выбухнуць, у мяне асабіста паўставалі пытанні да новых палітычных зорак, значыцца, а ці асэнсоўваюць яны рызыкі, якія ўвогуле ў Беларусі могуць здарыцца. Хто натхніў вас кінуць выклік Лукашэнку? Ну, спадар Іван, я шчыра просто вам кажу, як мне тады здавалася, да? Якой вы бачыце будучыню Беларусі? Як вы глядзіце на Маскву? Паўставалі пытанні. Я запрасіў Бабарыку, это было да публікацыі таго відэа ў Фейсбуку, што іду на выбары. Я бачыў, што ён ідзе, і Ціхановскага ў студыю вялікага ток-шоу не пайшлі, вадзілі за нос, не пайшлі. Ну, Ціхановскі нібыта з'ехаў там і гэтак далей, Бабарыка не пайшоў. Ціхановскі выйшаў з вязніцы нядаўна. Я захацеў яму задаць тыя ж пытанні. Ён не стаў на іх адказваць. Можа, там ворагам мяне лічыць, я не ведаю, правакатарам там ці яшчэ нешта. Ну, у нас у студыі вы. І я шчыра хачу у вас пытацца. Вы ў штабе Віктара Бабарыкі былі видным чальцом. Вось вы тады асэнсоўвалі ўвогуле, якія могуць быць здарыцца наступствы ў Беларусі ў сувязі з гэтым палітычным узбуджэннем? Ну, я скажу, что и власти Беларуси, режим Лукашенко хорошо понимают риски, связанные с Россией. Мне кажется, они всегда считали это основным государством проблемой с точки зрения контрразведывательной деятельности. Ну так, как я понимаю, неформально. Ну, конечно, я думаю, что каждый средний белорус в какой-то момент мог почувствовать уровень влияния российского в Беларуси. Но у нас все-таки единое таможенное пространство и единый военный блок. То есть тут понятно, что рычаги, которыми обладает Россия, они колоссальные. Когда ты говоришь про риски, то есть мы говорим про что? Что Национальная гвардия бы ввели для подавления протестов или про какие мы риски говорим? А от то, што здарылася, што здарыцца дэстабілізацыя, расейцы возьмуць Беларусь пад кантроль і будзе агрэсія з беларускай тэрыторыі. І тады ў 20-м годзе людзі задавалі пытання, некаторыя людзі, ну было ж палітычнае ўзбуджэнне, вера ў светлую будучыню, што магчыма перамены прыйдуць, ну грамадства да гэтага саспела. Я не хачу абвінавачваць нікога. Ну паўставалі пытанні такія, што а што там Бабарыка, хто яго натхніў? Святы Дух? Вера ў лепшую будучыню, вот, у миссию зрабіць нешта добрае, ці нейкая звежа ў Крамля? Слушай, ну, это было его абсолютно личное решение. То есть, и оно, к сожалению, было продиктовано довольно трагическими событиями. То есть, может, вы знаете, не знаете, но за 2 года до 2020 года его жена погибла. Так. Вот. И в целом, ну, там, он долго размышлял насчет того, что ему дальше делать по жизни, потому что ведь он в банках работал еще с 90-х, то есть человек всю жизнь провел, уже практически предпенсионного возраста, дети уже взрослые, дочка и сын, и он как бы ощущал этот накал и заряд в обществе, и поэтому он решил, что сейчас такое важное время. Насчет того, что Беларусь будет использоваться как плацдарм, ну, мне кажется, такого мнения я в 2020 году вообще не слышал ни разу. То есть, я не знаю, возможно, у нас есть, конечно, в стране пророки. Я вам такого одного назову. Зянон Пазняк. Вот, Выйшаў артыкул за некалькі тыдняў да падзеяў 9 жніўня, дзе ён напісаў все, что так и вышло. Ну, на жаль. Ну, слушайте, Зенон Станиславович в целом очень опытный политик. Я так скажу, что там, особенно последнее время, я там могу только поддержать, что он говорит, кроме разве что обвинений там в работе на спецслужбы всех подряд. Да, мне кажется, это уже немножко у него, скажем, какой-то его личный эмоциональный опыт играет. Но в целом, да, сейчас с его анализом трудно не согласиться. Он очень прагматично смотрит и с пониманием, наверное, процессов политических. Но в 2020 году совершенно этой идеи не было в головах
общества и в головах политиков. У нас в голове этой идеи не было. И связывать как-то выборы 2020 года с военной агрессией против Украины, ну, вообще было практически невозможно. Такой связи не существовало. Ну, Поэтому, тады вам так здавалася. А насамрэч да. яна, імаверна, і была. Это Но, сувязь, знаешь, расійская тут, гульня. тут тоже непонятно, потому что я хочу напомнить, что после подавления протеста к концу 2020 года был запущен некий довольно странный процесс, связанный с реформой Конституции и изменением законодательства о партиях. Если ты помнишь, еще там вот работали все независимые СМИ в стране еще почти год после 9 августа. И даже начали где-то такие, знаешь, пытаться запускать, ну, как бы подконтрольные партии, да, там какие-то активисты, там наши... Круглые столы Да, демократичных абсолютно. силаў То розных есть і так далее. все-таки для меня это выглядит, что отыгрывался стандартный план деэскалации и нормализации отношений с Западом после протестов, да. Для этого вот как бы проводилась конституционная реформа, были запущены партии, но потом этот план свернулся. И я напомню, что он свернулся именно в конце мая 2021 года. А в марте еще, буквально за 1,5 месяца на этого, говорили там вот о необходимости участия общества, там, создании партии. И я могу проспекулировать, но мне кажется, что вот этот, как ты говоришь, план, он, возможно, стал известен Лукашенко весной 2021 года. И поэтому он начал закручивать гайки и все зачищать. И я не думаю, что, вот, знаешь, это было понятно в 2020 году даже там для Лукашенко, который к Путину ездит как на работу. Спадар Александр, ну от да тых часоў мы вярнуліся. А што магло тады здарыцца? Вы калі-небудзь задумваліся? У 21 годзе ў маі сапраўды ж былі нейкія гульні, значыцца нейкія круглыя сталы, нейкія там што вот дыалог рыхтуецца і гэтак далей. І потым з самалётам Пратасевіча все это звярнулася. Што здарылася? Я, напэўна, трошки закрану тую дыскусію, якую вы вялі. Мне падаецца важным у гэтым кантэксце так званы фактар Пашыняна. Вось які мы ўжо тады назіралі ў другой палове дзесятых. Быў жа гэты прыклад, калі ў Арменіі пачаліся пратэсты, калі чалавек, які ўзначальваў гэтыя пратэсты, прыйшоў да ўлады. І што зрабіла Расія? Ўжо нават тады былі разважанні, што вось там расійскія войскі знаходзяцца ў Арменіі, но яны не дазволяць. Гэта ж каляровая рэвалюцыя, якая там адбываецца. І што мы тады пабачылі? Расія фактычна Пашыняна прызнала. Як мы сёння бачым, яны не забыліся, ён так і сваім для іх і не стаў, але вось у той дадзены момант нейкіх крокаў з расійскага боку, каб прадухіліць прыход Пашыняна да ўлады, каб дапамагчы тагачасным армянскім уладам, гэтага не было. І калі вось гэты прыклад бачыш, то ўзнікала, прынамсі у мяне таксама ўзнікала ў 2020 годзе гэтая думка, ну калі яны ў Арменіі не адрэагавалі, калі яны ў прынцыпе прызналі гэтага Пашыняна, які не праводзіў тады нейкі антырасійскі курс, просто змянілася ў Арменіі ўлада, стала больш дэмакратычнай. Ну калі яны гэта прызналі ў Арменіі, чаму на 100% трэба выключыць, што яны прызнаюць нешта падобнае і ў Беларусі? Ну як мы бачым, усё ж таки Беларусь гэта зусім іншая гісторыя для Расіі. І так, на сённяшні момант выглядае так, што у Расіі ўжо ў 2020 годзе, а можа і раней, былі гэтыя планы магчымай паўнавартаснай агрэсіі супраць Украіны, ну а зрабіць нешта такое, не выкарыстоўваючы беларускія рэсурсы, гэта немагчыма. Вяртаючыся да 21 года. Думаю, што тады яны у лукашэнкаўскім атачэнні для сябе імкнуліся зрабіць выснову, што рабіць? Імкнуцца ўсё ж такі паспрабаваць, як заўсёды, пагуляць з Захадам, альбо вырашыць радыкальна. Ну, напрыклад, з дапамогай таго ж міграцыйнага крызіса, які быў потым. У рэшце рэшт яны зрабілі выбар на карысць радыкальных метадаў. Працяг рэпрэсій і спроба на ціск заходні адказаць, уласна кажучы, уласным ціскам, то бок міграцыйным крызісам. Важна для Расіі было захаваць Беларусь у зоне свайго ўплыву, каб той беларускі рэсурс, які ёсць, і тэрыторыя, і іншая, магла быць выкарыстана
у военнай аперацыі супраць Украіны. Гэта і адбылося ў 22 годзе. Так што сёння, разглядаючы з пазіцыі таго, што адбылося далей, ну, можна сказаць, што ў 20 годзе у пратэстаў фактычна шансаў не было. Калі б пратэсты ўсё ж такі перамаглі нейкім чынам, хутчэй за ўсё было бы расійскае ўмяшанне і хутчэй за ўсё вярнулі бы Лукашэнку, так як, дарэчы, Расія спрабавала ў 22 годзе зрабіць з Віктарам Януковічам. Спадар Іван, ну я хочу спытацца у вас пра будучыню. Не пра мінулае, а пра будучыню. Мне здаецца, што будзе эскалацыя, што вось гэтыя пагрозы Трампа, перамовы з Пуціным, што это не проста балабольства, это да нечага прывядзе да эскалацыі, і тут не можа не быць незадзейнічаная беларуская тэрыторыя, што ў Беларусі адбудуцца ашаламляльныя падзеі, што ўсё зменіцца, і невядома, якая будзе палітычная канфігурацыя. Хто ведае, вось вы, значыцца, бачу у Фейсбуку вашыя там фотаздымкі, красавец, фітнес-зала і гэтак далей. Можа быць, вы будзеце наперадзе гэтага лакаматыву, так, палітычнага. Я хачу у вас сёння спытацца. Датычна будучыні, ось для будучай Беларусі, калі яна застанецца, хто нашыя стратэгічныя партнёры, сябры, вось з гэтай лініі Москва, Брюссель, Вашингтон, Пекин? Тут возникает несколько вопросов. Ценностно мы уже в Европе, с этим вопросов нет. Как экономически интегрироваться, с этим тоже проще. Да? Диверсификация экспорта, у Лукашенко даже была мантра, вот это 30-30-30 до 2020 года, чтобы не зависеть полностью от России. То есть потом происходит скорее экономическая интеграция. Но политическая интеграция следует за военной. И тут вопрос, мне кажется, что пока не трансформируется роль ОДКБ, как, ну, там, в регионе, пока не изменится что-то принципиально в поведении российской власти, да, то сделать вот этот переворот, кульбит в воздухе, ну, будет довольно сложно. Можно будет интегрироваться, как я говорю, на более низких уровнях, экономически, там, культурно, но как вот поменять военный альянс, например, а это основа, да, вот это я пока технически не понимаю. Вельми просто. То, про што мы ўжо сёння казалі. Все упираецца в эту вайну ва Ўкраіне. Калі атрымаецца памяняць хаду гэтай вайны, ну, Расіі пагражае дэстабілізацыя. І не будзе стаяць праблемы там АДКБ, не АДКБ, военных альянсаў. Новая будет конфигурация. Ну да, но тут мы уже погружаемся в мир больших фантазий, потому что когда мы говорим слово «стабилизация», тоже непонятно, что имеется в виду. Кто-то имеет в виду, что это пустые полки, безработица, да, там, разрушение всего. А кто-то, например, себе представляет вообще гражданскую войну. А кто-то, например, вообще не верит в дестабилизацию России по формату развала Советского Союза. Кто-то считает, что будет там элитарный транзит, что вместо Путина придет какой-то более сговорчивый олигарх, которому тоже важнее будет не достигать имперских амбиций, а, например, договариваться с Западом. Поэтому здесь тоже есть разные сценарии, и когда мы говорим про вот эту дестабилизацию, ну, мы часто не описываем себе, ну, что под этим подразумевается. Давайте, путинского режима. Да. Путинско-ФСБшного режима, вот дестабилизация. Я уже не про распад на разные субъекты Российской Федерации, а вот коли дестабилизуется этот режим, и там либерализация здарится в России. Вот демократы. Ну супер. Хорошо. Для Беларуси это будет очень позитивно. Кто для Беларуси стратегичный партнер? Вот як вам здаецца? Стратегический. Вот стратегичный партнер основной. Ну, я думаю, что Беларусь часть западного мира, конечно. И более того, есть вот в политической, ну, может, меня Александр Фридман поправит, теории сейчас такое понятие, как глобальный север против глобального юга. Уже не модно говорить Запад против Востока, а говорят глобальный север. Ну и Беларусь, как и Россия, это часть глобального севера, это часть западной культуры. И, в принципе, если будет идти там на протяжении ближайших 50-100 лет укрупнение вот этих блоков, оно идет. Чисто технологически, логистически у тебя все укрупняется, да, у тебя там вот ЕС как-то образовался, то мы как бы все равно в этой части. Мы все равно культурно-ценностно, и европейская часть России тоже, и белорусы тоже, но белорусы уже к этому ближе однозначно. Мы все равно часть вот этого глобального севера. У нас различий с европейцами
фантастически меньше, чем с любой другой культурой или любой другой политической культурой, ну, там, в другом мире, да, с Латинской там, Америкой или с Ближним Востоком. То есть здесь стратегически, мне кажется, выбор уже сделан давно, еще в исторической перспективе европейских монархий. Потому что все равно нас всех, и Беларусь с ее историей, и Россию воспринимают, знаешь, как удобных спарринг-партнеров. То есть если Китай — это неудобный спарринг-партнер, а мы такие, знаешь, плохие, но зато свои. То есть поэтому, мне кажется, выбор уже давно сделан. Вопрос, как долго эти процессы будут разворачиваться, и что в это время действительно будет Китай, не заберет ли он под шумок там половину территории Российской Федерации, например. Такое тоже нельзя исключать. Ну, бачите, вы Беларусь все одно як бы зв'язуєте з Росією, як некий Но неподдельный регион. я связываю, потому что Беларусь сейчас находится в едином таможенном Не, ну пространстве. сейчас, а Ведь, исторично. Слушайте, ну исторически было по-разному, мне кажется, да. Беларусь была и частью Российской империи, и была и частью Великого княжества Литовского. То есть, ну, были разные ситуации. І былі, і воевали каля 20 разоў з 14 стагоддзя, і Расія была геапалітычным ворагам, так? І калі Безусловно. глядзець розныя вот это увогуле вот Ну, в адрезкі Ну, в гістарычныя, Европе все воевали с друг другом. Если смотреть исторические отрезки, то в Европе кто только с друг другом не воевал. ну не 20 разоў. Однако теперь это единый Европейский Союз. Але ж да геноциду і вынішэння, як у нас здарылася падчас крывавага потопу, і не аднойчы, да? І столькі разоў. Мы Вторую мировую войну не будем вспоминать. Про Но мы с геноцид. поляками воевали хоть раз. И про первую... Ну, воевали вроде, да? Калі? Разок. Ну, там... Я і раска, Бу-бу. так шчыра кажучы, не прыгадаю, да? Ну, вроде было. Там украинцы тоже воевали постоянно. То есть, ну... Да не особливо, там с поляками конфликтов много было. Москва. Я просто... Но да, опять же, может, меня Александр Фридман поправит, но если я что-то понимаю про историю, то история, она не обуславливает то, что будет в будущем. И переносить события, например, 500-летней, 700-летней давности напрямую, это не очень правильный аргумент, да, то есть нарративы, есть мифология, есть часть идентичности, которая работает сегодня. Да? И в этой части идентичности вплетено что-то из истории. Но это очень что-то, это тонкая ниточка, потому что все-таки мы живем здесь сейчас. И как бы говорить о том, что смотрите, вот там 500 лет назад произошли такие-то там войны, произошла такая ситуация, поэтому это обуславливает ценности белорусского общества здесь сейчас. Ну нет, общество меняется. Яны робят тое ж самае і сёння ва Ўкраіне. Вядуць вынішальную вайну, геноцид. Тое ж самае, што рабілі вось падчас крывавага потопу 17 стагоддзя. Вот у чым праблема. Так проблема в 17 веке. Или проблема в Не, войне ну, в Украине таких сейчас? ситуаций было дастаткова, калі яны тут у Таких нас ситуаций Слуцкі было, збройны чын, таких напрыклад. ситуаций, я скажу непопулярную вещь, к сожалению, таких ситуаций на протяжении человеческой истории были сотни тысяч. Ну вот у потому нас з что украінцамі іх, напрыклад, не бывало. я не знаю, с украинцами или с кем, но сейчас мы не будем вспоминать колониальную эпоху, когда сколько геноцида каждая европейская страна, сколько она осуществила, как она с местным населением обращалась. Мы это не будем вспоминать. Мне просто как бы вот этот вопрос там исторических параллелей, что вот там навсегда, то кто-то скажет, что Беларусь навсегда тоже, навсегда там вот на востоке, и кто скажет, что вообще белорусы азиаты, пусть идут в Азию. Ну, может, и такие есть. И мне вот эта риторика о том, что вот исторически обусловлено, что там Россия будет всегда, вот они будут воевать, а белорусы всегда будут мучиться. Да не будут белорусы мучиться. У белорусов будет все в порядке. Но должны произойти какие-то процессы большие, исторические. И когда у нас рядом есть 140 миллионов страна с огромной экономикой, в которой мы интегрированы по максимуму, ну, наверное, мы тоже за один день не перевалим этот рубеж, не перевалим эту границу и не очутимся резко в Европейском Союзе. Наверное, это как-то по-другому должно происходить. В том числе и через частичную интеграцию Российской Федерации в это европейское пространство. Но я не знаю, как это будет, но в 90-х же этим же люди занимались. Они пытались интегрировать страны развалившегося Советского Союза в Запад.
И некоторые из этих стран интегрировались. И нам, конечно, не очень повезло, потому что мы не успели. Но и надо сказать, общественные настроения весьма сильно отличались в Беларуси в 91 году от настроений, которые есть сейчас. И если бы настроения в 91 году были такими, какие есть сейчас, мы бы были уже в Евросоюзе. Но тогда, в 91 году, люди в Беларуси, по большей части, они не стремились к независимости, они были против распада Советского Союза. И это была большая политическая проблема, потому что те страны, которые стремились, они это получили. И мы этот шанс не использовали. И где этот шанс будет опять нам предоставлен заново, но это спекулятивный большой вопрос. Я не знаю, будет ли он. Вот в чем дело. Но я надеюсь, что будет. Я так само. Пасля распада Расійської Федерації, наприклад, як варіант. Наприклад. Я, конечно, спадар Іван, москвафоб. Я лічу Расію нашай найвялікшай праблемай. Я не буду браць нейкія там нейкія гістарычныя перыяды закранаць, нават пра якія казаў Тимати Снайдер, напрыклад, так, у нядаўняй лекцыі, так, але калі глядзець, вот, пачынаючы з 14 стагоддзя, вораг і всю дарогу. Самы галоўны для нас. З украінцамі не ворагі. Былі размовы з сённяшнім кіраўніком Інстытута нацыянальнай памяці вось ва ўкраіне, Алфёравым. Колькі узброеных канфліктаў там у нас з Украінай было, да лічыце, нічога не было. З палякамі, па вялікім рахунку, лічаныя інцыдэнты, так, цягам вось гісторыі ўсёй. А з Расіяй это дзесяткі вынішчальных войнаў, но мне просто цікава спытацца ў спадара Александра, які зараз нашу палеміку і ваши адказы слухаў. Спадар Александр, можа быць такое, як вы думаеце, што вось там лібералізацыя ў Расіі, і мы з Расіяй, вот, ну не браты, ну не ведаю, партнёры і сябры, скажем так. Можа такое быць, ці немагчыма это просто з Расіяй, каб так было? Зноў жа, да, гэта гіпатэтычнае пытанне. Магчыма, у прынцыпе, у сённяшнім свеце абсалютна ўсё. Мы ж не ведаем, як будуць развівацца падзеі. Мы ж не можам сёння нават з упэўненасцю сказаць, што і заходні свет, так званы заходні свет, я маю на ўвазе, у двукосці трэба ўжо, напэўна, казаць пра гэты заходні свет з Злучанымі Штатамі, Еўропай, дзе гарантыі, што і тут яны застануцца дэмакратычнымі краінамі з ліберальнымі каштоўнасцямі і іншае. Гэта ж таксама адкрытае пытанне. Яшчэ адно адкрытае пытанне, вельмі важное пытанне, а што будзе з Кітаем? Вось мы неяк аўтаматычна сыходзім з таго, што Кітай і будучыні застанецца камуністычнай дыктатурай. Але і там развіваецца грамадства, і там таксама хапае людзей, якія прагнуць волі, свабоды і жадаюць жыць у дэмакратычным грамадстве. І калі пачнуцца дэмакратычныя ператварэнні ў Кітаі, гэта можа паўплываць і на становішча ў Расіі. Калі ж усё ж такі мы возьмем Расію як фактар, то я бы не разлічваў, зыходзячы з гістарычнага вопыту, што Расія доўгатэрміновая, або нават у сярэднетэрміновай перспектыве ператварыцца ў дэмакратычную дзяржаву. Калі ўсё ж такі Расія будзе паслаблена, калі той рэжым, які там сёння існуе, калі ён знікне, то для Беларусі пачнецца перыяд гістарычных магчымасцяў. І вось скарыстацца гэтай магчымасцю будзе вельмі важна. Але ізноў жа мы разважаем умоўна, гэты перыяд можа пачацца, а можа і не пачацца. Зараз у нас вельмі складаная сітуацыя. Калі па шчырасці, што мы бачымся зараз, якія магчымыя сцэнарыі? Вайна ва ўкраіне працягваецца, колькі яна будзе працягвацца і з якім вынікам пакуль абсалютна незразумела. Калі ўсё ж такі гэтая вайна будзе замарожана, а гэта на дадзены момант, напэўна, самае магчымае выйсце, дык у якім становішча апынецца Беларусь? Беларусь апынецца на расійскім баку па той бок жалезнай заслоны. І тут не трэба мець нейкіх ілюзій. Мы атрымаем эпоху, скончыцца пэўная ваенная эпоха і пачнецца эпоха прадваенная. Бо Расія выбудоўвае ваенную эканоміку. У расійскай прапагандзе досыць адкрыта кажуць пра тое, што яны збіраюцца ваяваць і супраць гэтых, і супраць гэтых, і супраць гэтых. Я не ўпэўнены, што гэта насамрэч так будзе, што лёс прадвызначаны. Не, ён не прадвызначаны, але гэта магчымы сцэнарый. І ён недобры. Ён дрэнны. Насамрэч, наша рэчаіснасць, яна зусім недобрая, і тое, што нас чакае, з вялікай верагоднасцю таксама не лепшае. Але гэта не значыць, што мы павінны скласці рукі і казаць, ну ўсё, самае дрэннае будзе. Не, калі ёсць жаданне, вобраз, вера, я б нават сказаў, у гэтую дэмакратычную, вольную Беларусь, у гэта трэба верыць.
І хто сказаў, што яе не будзе? Так, сёння шансы не выглядаюць вельмі добра, але пакуль ёсць надзея, ёсць шанец, што яна спраўдзіцца. Я дзякую нашим гасцям за ўдзел у гэтым выпуску. Шаноўныя гледачы, некаторыя думаюць, што я, калі разважаю пра апакаліптычныя сцэнары, магчыма, проста звар'яцеў. Але яшчэ раз нагадаю, што ў 22 годзе некаторыя лічылі там мае ацэнкі ненармальнымі, але ненармальнае стала нармальным. Чакаю вашых каментароў пад гэтым відэа. Як казаў адзін вядомы каментатар, бывайце здаровы, жывіце багата, і ад сябе дадам, што мірна, да сустрэчы.